Спранцы, калі-небудзь вас цалавала дзяўчына? Пяшчотна так, каб зводзіла яйцы. Каму адказвалі ўзаемна на позыў сэрца і трошкі тазу? Каму было ад пяшчоты цемна? Ну што вы маўчыце, мне таксама ні разу, я ведаю, шчасце, яно схаванае, яно дзесь між Дарвінам, спадаром Фрэйдам, пірамідай Маслоў і Бадхісатвам не апошняе месца заняў Мендзялееў. Таму за чарговай паразай кахання я не чытаю самотных гісторый. Мы ўсё адно вечна не будзем разам, а келіх гарэлкі заўжды са мной. Аднойчы сказалі мне, дзейнасць мая значна мяне цікавей. І я пагадзіўся, хіснуў галавой, бо не толькі мяне, а большасць людзей гэтая мудрасць кране. Увогуле, я хацеў сёння вам тут жартачкі, смешкі сказаць. Мне сказалі, гэта ўсё цэнзуравана казаць міма мікрафона. Але хочацца. Дзякуй, што не ў рот. Але хочацца сённяшні выступ прысвяціць сумнай тэматыцы, таму што вельмі шмат у мяне твораў прысвечана аднаму майго трэшоваму таварышу. Хто быў на раскопах са мной, той ведае. Не буду называць, каб яму больш не далі, але ён прыносіў маё жыццё прыўкраснае, ён прыўносіў у нашае жыццё вельмі шмат трэшаніны, весялосці. І мне хочацца пачытаць яго неафіцыйную адаптацыю аднаго знакамітага верша. Будзе кашлаты вок. Не, дзядзька, выбачай, кашлаты вок. Хіба на вечар той можна забыцца? Я хачу кашлаты. Я ў царкве захацеў прычасціцца. Штосьці спявае чароўны хор. Пахне кагор, пахне кагор. Бацюшка крочыць па вузкай сцяжынцы, бабушка побач у белай хусцінцы. Ладанам пахне царкоўны прастор. Пахне кагор, пахне кагор. Год 11, а можа 12, бацюшка стаў да мяне заляцацца. Сэрца нязменна хвалюе дакор. Пахне кагор, пахне кагор. Часта і схаваўся за дальняй гарою. За хвілінай я прад царквою стаў, ахрысціўся, маўклівы прастор. Пахне кагор, пахне кагор. Уздымем усе разам келішкі, чаго вы там п'еце, каб на наступны год мы з гэтым таварышам ужо тут.